Бывае, хочацца проста ўзяць і пачытаць. Але вялікія тамы усяляюць нуду і няўпэўненасць, ды і часу не так шмат. І таму мы падрыхтавалі для вас падборку топ-5 кніг, якія можна прачытаць за адзін вечар. «Адам Глобус, толькі не гавары маме». Кароткія аўтабіяграфічныя гісторыі, напісаныя з гумарам і іроніяй. Змітрок Бедуля «Сярэбраная табакерка». Містычная і паэтычная казка, якая лёгка чытаецца за адзін вечар. Васіль Быкаў «Альпійская балада». Кароткая, але вельмі эмацыйная аповесць пра каханне і чалавечнасць на фоне жахаў вайны. Максым Карэцкі «Роднае карэнне». Гэта зборнік невялічкіх апавяданняў, якія глыбока раскрываюць тэму сялянскага жыцця і беларускай ідэнтычнасці. І 5. Янка Купала «Паўлінка». Знакамітая п'еса з лёгкім гумарам і фальклорнымі матывамі. Пішыце ў каментарах свае варыянты кніг, якія вы прачыталі за адзін вечар. І чытайце як мага больш беларускага. Яно таго вартае.